Вітанки, меня зовут Катерина, мы працягваем гуляць у Baldur's Gate 3. На самой справе я не ведаю, калі выдаць гэтай серыі, бо у планах трошкі іншай гульні, але мне падабаецца іх записываць. Ведаеце, штосьці такое на душы радаснае. Мне падабаецца, яны тут так стаяць, трошкі пазуюць, яшчэ, а такое адчуванне нібы секунду і пачнецца Джоджо Позінг. Типу, хлопцы, чаму вы так дзіўна стаіце? Што? Што з вамі не так? Абажаю гэтую гульню. Прынамсі тут пацешна. Добраненька, мы пабежым па нашаму асноўнаму квесту і мы пачынаем... Так, першае што гэта знаёмства з Роландам і яго сіблінгамі. Роланд, такі персанаж, ён на працягу ўсёй гульні у нас будзе сустракацца, таму не прабегае міма, ён важны. Hells, we can't just leave. They're kin. I'll not gamble our lives, our futures, on people who are as good as dead. We must leave for Baldur's Gate at once. Can we all just take a moment, please? What's the point in blades and spells if we don't bloody use them? We should stay. These people aren't fighters. We can help. Or yell louder. That's fine too. Кел, ён самы адэкватны з гэтай троіцы сыблінгаў, я хочу сказаць. Роланд такое так, на пачатку тое, што гаўно. Вось, гэта ў нас такая вельмі баявая жанчына, я её вельмі люблю, але так, яна трошкі радыкальная. І Кел такі самы спакойны і чаловы чувак. Так, давайте. У нас ёсць варыянт ад манаха, мы можам ад дракона народжанага, дарэчы, сказаць, ці пераканання, но гэта кідок. Давайте паспрабуем ад цмока народжанага. Усё роўна, типу, пачатак гульні, калі што, проста рэлоднусь. I made no such oath, and I will not be held responsible for these people. Just be responsible for yourself then. We have to stay. It's the right thing to do. Thug. Fine. We'll stay. If we survive, it'll make for a good story, I suppose. Thank you, Roland. Да, звярніце ўвагу, што ў некаторых дыялогах вам не абавязкова кідаць праверкі, ёсць опцыі, якія дазваляюць гэта проста зрабіць. Так, вось, чаму так важна мець на сябе або заклён, гэта рытуальны заклён, размова з жывёламі, або выкарыстоўваць зелля, таму што на самой справе тут шмат што жывёлкі вам могуць сказаць, і плюс тут ёсць адзін персанаж. Паглядзіце. Галодны вол, нудны вол, дзіўны вол. Як бачыце, ён нават па памеру свайму адрозніцца, і мы можам з ім пагаварыць. Addressing me, a humble ox. How quaint. Не, мы можам праверку на магію кінуць, якая ў нас не працуе. Так. Ну, рызыкнем. У нас ні бонуса, нічого няма. Ну да ладно. Ха! Слухайце, цуда. Трэба бегчы купляць латарэйныя білетики. Something's off. This creature isn't what it appears to be. Ты не тое, чым здаешся на першы погляд, можаш растлумачыць, у чым справа. Ну, запытаем. You are incapable. Добренько. Мы можам яго пераканаць, запалохаць. Запалоханне у нас ёсць бонус, але у нас гэта не працуе. Падман. Ну што ж. Тут у нас 0 і тут у нас 0. Давайте пераканання. Падман такой... Хаця... Ці пераканання. Мы ўсё-таки Dark Witch, давайте такія непрыемныя варыянцікі. У нас же ёсць просто, я і забыла. На харызму, так. Я ж сабе зрабіла.
На харызму. Ось проверки на харызму, гэта маё. Low intellect, high charisma. I'd so love to see them try. Ой, I'll tell you this much. I'm going to Baldur's Gate, with or without the rest of these poor sods. Now, that's all I have to say besides, and I really mean this. Moo. му. Ну, добренько, порозмовляли, цікаво. А тепер так, треба нам зарекрутувати Уіла. Ён якраз таки тут у нас. Давай. Go on. Give me a best shot. Not bad. Again. I can't do it. I'm not like you. Umi, I don't need you to be like me. You just have to buy enough time to run. Come on. I believe in you. You can do this. Так, смоконароджений. Слухай, што ён кажа, малеча, ён выдатна ведае сваю справу. Ну, давайте будем такими. Нібы мы таксама ўсё тут ведаем. Kind words in unkind times, my friend. Well met. The blade of frontiers at your... The man's smile bends downward, and his thoughts become yours. You are the blade of frontiers racing through the wastes of Avernus. Just ahead, a diabolical figure, red skin, single curled horn, blazes with flame, bloodied great axe held high. Hell's great fires. You were on the ship. О! Не, мы лезці туди не будем. Нам показало, що гэта даюць мінусы на прыкладзе Гелла. Тому просто. Better friends than the ones hitching a ride in our skulls, at least. I'm sure you know the stories. Doomed to shed our skin and become illithid. They say there's no coming back. But we haven't sprouted any tentacles. Not yet, anyway. Could just be good luck. I'm not so. Your minds collide once more. Will chases the fiend ignited with rancor. She is an infernal war devil. A threat to the living. Evil incarnate. Shit! You saw her. Advocatus Diaboli. Так, Гесторию мы провалили. Хто яна? Her name is Karlach, an archdevil soldier I swore on my good eye to kill. I tracked her through the hells to the Mindflayer ship, but the damned Illithids infected me before I could end her. She's out there now, preying on the innocent. I don't kill her, she'll leave behind nothing but a trail of corpses. Так, мы нічого не будем абяцаць наконт забіць Карлак. Мы будем вось упіраць на тое, што нам трэба вылікавацца ад Аполлоніка. Just so you know, my first duty is Karlach. I'm oath-bound to go after her. But I won't deny this infection is bothersome. I accept your invitation. Sorry, but there's no room for me. Зараз будзе. Гейлу не перашкодзіць адпачынак. Keeping your greatest weapon in reserve, eh? An excellent strategy. Ой! Let's make this happen. Гейл, my beloved. Давай не сёння. Вось, дарэчы, я чаму яшчэ хацела ўзяць Карлак, таму што мне бы хацелася паглядзець на іх узаемадзеянне Уіла і Карлак вось разам. Праз гэтыя размовы, які тут бываюць, тое сёе. Але тады прыйдзецца пакінуць Лайзель. Ось не ведаю. Так.
Я бы хотела тут лічбачкі бы тебе змяніць. Спадар. Паглядзім, ці адразу прасцей у лагер ісці і там ужо заплаціць. А у нас грошыкаў няма. Я не магу паглядзець на яго статы. Ну, прыйдзецца пакуль так. Так, я нават не магу змяніць яму. Уф. Ай-яй-яй-яй-яй. Дрэнна. Добра, пакуль возьмем сабе абарону. Гэты заклён актыўна не выкарыстоўваецца, але гэта выкарыстоўваецца як адказнае дзеянне. То бок, калі хтосьці нападзе на Уіла, ён можа вось выкарыстаць заклён, пукнуць. Я хотела сказать тыкнуть. Так, вось агнём на ростані нейк. Што мы тут бярэм? Па-першае, нам патрэбна дзяўлкі зрок. Гэта добра карысная рэч. І вось. Зарад, які адкідае. Вельмі класная рэч, то бок мы будзем біць ворага, і пры гэтым мы яго яшчэ кудысьці туды ў бок далей адкідваем. То бок, да, яму прыйдзецца больш крокаў, ну, свайго там, сколько он там можа прабегаць, вытраціць, каб да нас дабрацца. Мы будзем трошкі такімі хітрыкамі. Больш таго, чым мацней будзе становіцца гел, тым больш можа адкідваць, і больш таго, можа нават наш вораг можа упасть, ляжаць, прон, гэта называецца стан. І такім чынам, да, яму трэба спачатку будзе выпраціць там дзеянне і рухі, каб устаць, а потым яшчэ ісці ці штосьці рабіць, таму гэта вельмі карыснае у нас. Д'ябалскі зрок нам таксама будзе карысна. Чаму? Мы з вами будзем карыстацца такой прикольнай рэчу, як цемра. І гэта заклён такі. І дзякуючы гэтаму, гэтай асаблівасці, Уіл можа бачыць праз якраз такі цемру любую. Чарадзейную, не чарадзейную. Яму ўсё роўна. Пры гэтым ён вось можа стаяць у воблакі цемры. Ворагі будуць, ну, бачыць яго з перашкодай, то бок усе напады будуць з дэбафам, умоўна кажучы, у той час, як ён цудоўна будзе іх бачыць і вось па іх трапляць, а яны якраз таки могуць трапляць міма яго. Тыпу, зноў жа, нават калі не мы будзем каставаць цемру, а хтосьці з ворагаў, гэта яму ўсё роўна будзе, ён усіх будзе цудоўна бачыць. Таму мы абавязкова гэта бярэм. Пака нам зменьваць нічога няма. І вось, у вядзьмароў вельмі цікавыя ячэйкі заклёнаў. Чаму? Звярніце ўвагу, у Гейла яны былі блакітныя. У той жа Shadowheart, як клірыка, таксама будуць блакітныя. Калі вы робіце там сосара, то гэта, наверное, будзе чарадзей у гэтым перакладзе, таксама будуць блакітныя. У друідаў блакітныя, у бардаў блакітныя, у паладзінаў блакітныя. Карацей, вы зразумелі. Але у ведзьмароў фіялетавыя. Ну, такі. У чым розніца? Блакітныя ячэйкі заклёнаў, яны папаўняюцца толькі пасля доўгага адпачынку. То бок, калі вы скарысталіся імі, усё. Вы можете скарыстацца нейкім зелем, але, ну, толькі на адну ячэйку аднаго нейкага ўзроўня. Фіялетавыя у чым? Іх не шмат, то бок іх там максімум 3-4, як мне падаецца. Іх не шмат, але яны папаўняюцца пасля кароткага перапынку. То бок яны у сутнасці як бардаўскае натхненне, як вось ачкікі, якія ёсць у манахаў і так далей. І гэта вельмі зручна на самой справе. Так, ён вось не шмат можа чаго рабіць, але тым не менш лёгка восстанавливаецца. І таму якраз таки рабіць ведзьмароў лепей усяго або на аснове іх замовы, таго, чого не патрабуе ў нас ячэйку заклёна, або рабіць мультиклас. Напрыклад, ёсць неплохі варыянт, гэта у нас ведзьмар і чарадзей, сосара. Так, у яго есть таксама спецыяльныя такія чарункі, якія можна скарыстаць, іх можна аб'яднаць, увогуле вельмі цудоўна атрымліваецца.
добрая камбінацыя і вось дазваляе просто вось так. Зноў яна пра свой нядоўскі став распавядае, ну ды ладно. Ну, у прынцыпе, калі я правільна памятаю, я просто візуальна не вельмі памятаю, як вони выглядаюць, таму што візуальна не памятаю, як выглядае там штучкі адныя, ну ды ладно. Так, во, зноў жа, вельмі раю браць дар дамовы. Чаму? Дар кнігі пры нашым білдзе будзе не вельмі карысны, а дар клінка мы не будзем карыстацца асабліва зброю, толькі там. А вось ланцуг, так, бо ён дазваляе выклікаць як звычайнага фамільяра, яны вельмі зручныя, так, яшчэ дадаткова дэман, вельмі прыкольны, і квазіт. Вось, таму я вельмі раю вас браць вось гэта. Таксама яно не будзе у вас вытрачаць ячэйку, чарадзейскую ячэйку, і вы можете іх там раз за кароткі адпачынак выклікваць. Я думаю, гэта верно. Заклёны, вось. Мы так, из такого, што нам... Ну, я бы узяла, вядома, сурокі. Яны вельмі зручныя, гэта дадатковае дзеянне. Больш таго, сурокі, як і размовы з мёртвымі, як і паляўнічая метка і ўсё астатняе, у чым іх асаблівасць? Яны перанакладваюцца. То бок вы адзін раз імі скарысталіся, наклалі на свайго ворага. Вораг потым памірае. І вы можете зноў скарыстацца гэтым заклёнам, не вытрачаючы свае ячэйкі заклёнаў. І вы можете вось так да доўгу адпачынку, гэта у вас такое, да, рэюзабельнасць. Так, ёсць некаторыя умовы, напрыклад, вы не павінны губляць канцэнтрацыю, то есть не згубляць прытомнасць у баі, тады ён просто будзе знікаць, гэты заклён. Але тым не менш, вось імі можна добра карыстацца. І вось я люблю сурокі, яны як сурокі, у чым іх прыкол, як бачыце, гэта бонуснае дзеянне. То бок я магу паслабіць свайго ворага, а потым яшчэ яго і пабіць. Дарэчы, вельмі класны гэта імглісты крок, таксама, але ў нас пакуль што толькі адно. Ну, давайте тады пакуль возьмем цемру, потым, калі што, просто зменям. Нам нічога не мешае, будуць у нас грошы, я все равно пойду меняць, потому что нам трэба памяняць некаторыя даныя. Харызму я так і пакіну, а вось на чым буде будавацца білд у Іла? Вядома, харызма. Мы так і пакінем 17, таму што, калі, напрыклад, Гейл у нас ідзе ад інтэлекта. Так? Гэта яго асноўны рэсурс, каб чараваць. Ведзьмары і працуюць інакш, яны ідуць ад харызмы. Таму хочаце добрага ведзьмара – вялікая харызма. Хочаце добрага чараўніка – вялікая інтуіцыя. Гэта, потым мы ему зробім цела будовы, трошки побольш, так, гэта прыйдзецца адсюль забраць, і, вядома, мы бярэм спрытнасць. Спрытнасць будзе 14, целу будову я планую зрабіць 16, калі атрымаецца, і 17 харызма, то, што нам патрэбна. Вось. На праславленне цёмнага. Падаецца так, потому што, бачайце, я ведаю, як па-ангельску яны будуць, а вось... пераклады яшчэ не ведаю. Потому что просто ангельскія арыгіналы самы зразумелы, без якіх-то асаблівасцей і праблем перакладу, таму перыядычна на него пераключаешься і глядзіш. Так, ну падаецца гэта той, але ну ды ладно. Што мы адразу зробім? О! Броня Агатыса. Я памятаю, хтосьці Агата Крысці называў гэтую броню. Вось, наша любимая з вами разрад і пасіўку стаіць. Зноў будуць тут наступіць, але ды ладно. Вось. Рэакцыі па запыту. Ой, все так цудоўна. Вось бачыце, у нас з вами ёсць усяго 2 чарункі, але кожны раз яны у нас будуць адмаўляцца. Асноўная наша зброя, як бачыце, будзе вось гэта. Таму што, як жа інакш. Гэта, дарэчы, рукі Хадара таксама неблагая рэч.
Гэта наша будзе абарона. Пакуль не ведаю, пакуль не возьму, нам асабліва тут біцца пакуль што няма з кім. І можна дэмана ўзяць, а можна ворана ўзяць. Воран чым зручны, воран асляпляе ворагаў, то бок яны не бачаць, куды ім тыкаць. Краб не дае ім перадвігацца, якраз такі таксама добрый. Кіцюнька увагу да сябе прыцягвае, а вось жабка таксама, жабка папярэджвае, то бок вы не будзеце не спужаныя, не захопленыя. Ну, пацук такое сабе, павук добра, таксама, ну, такое. Друидскі паук палепш будзе, канешне. Кагот возьмем пакуль дэмана. У дэмана што ёсць добра, ён можа лётаць. І што ёсць яшчэ добра у дэмана? Вось наш пупсік. Дэман можа быць нябачным. Вось мы яго скроем, то бок ворагі яго бачыць не будуць. А для нас гэта вельмі-вельмі важна. Кідаем. Так, і на дэмана таксама. Як бачыце, яны ў нас будуць ось так. Далей бежым па квесту. Вось, я вельмі люблю гэтую малечу. Але яго можна часта прапусціць. А чаму ты пабіты? Хто тебе пабіў? 24-26. О. You're alive. Ты знайшлася! Surrounded by corpses. I was starting to think I was the only survivor. Ти рада мене бачить? I'd be stuck in a pod or worse if it wasn't for you. Glad to see you're all right. Now maybe we can help one another. We might be clear of those monsters' ship, but we still have their spawn inside our heads. We need to get rid of them while we still can. Так. Давайте просто прапануем, пока на артефакте не будем акцентировать увагу, усё роўна яно потом про гэта будзе у нас. I might have considered it, but your choice of company so far leaves a great deal to be desired. Get rid of the Gith, then we can talk about helping each other. Да ладно. You cleansing. You'd cast it aside for this Shkaketh. З якіх пекельных войнішаў мне праганяць Лизель, каб парадаваць сябе. Не сумнявайся, што мы зможам дапамагчы адно аднаму. Я не кідаю спадарожнікаў за нечых дзівастаў. Гэта поўнае тразненне, з мяне хопіць. Давайте варыянт 2. Must there? You wouldn't expect a wolf and a deer to find a way to work together. For your sake, you ought to nip this in the bud before she turns on you. Ну, вось, дарэчы, просты варыянт, калі вы баіцеся праверак, пераканання, у нас нічога няма, і падман. Не, падман кажа, што калі што, мы её потом заб'ем. Давайте паспрабуем пераканання. Зноў жа, гэта выпрабаванне на харызму. У нас ёсць маленькі бонус. Ха! Што я кажу? Глядзіце, калі маленькі спойлер, калі ў вашого персонажа, ці ў паці у вас есть персонаж з добрай харызмай, вы міні-босаў у акце другім толькі так будзеце праходзіць, больш того, нават без боек. Я ради цікавостак рабіла, я потым все равно з імі білася, бо мне просто было цікава. Я вось, ні з адным міні-босам я не змагалася. Я просто ім казала цікавыя рэчы, і яны спраўляліся самі. Так. This is a terrible idea. You know that, yes? But I suppose you may have your uses. I can keep an eye on the Gith. У тебе незвычайное імя. After everything you've been through, my name gives you pause. Please. Да ладно. Very little.
Supposedly, those monsters breed by planting their tadpoles in people's heads. Over time, the infected victim turns into a mind flayer. I have no idea how long it takes, but I'd rather have a cure sooner than later. Ну, це правда. А чим ти займалася? That is none of your business. Let's just concentrate on survival, yes? Угу. I'd join you, but things are looking a tad crowded. You'll need to make room for me. Знову ж, коли не хочеться складанне проходження, берите з собою Shadowheart. Shadowheart вельмі... Астарон і Shadowheart, я нават так скажу, гэта вельмі універсальныя персонажы, іх вельмі лёгка падладаваць пад сябе. Астарон даже нават на самым простым білдзе вельмі лёгка і добра працуе. Нават тут можна было паглядзець, што колькі астатнія персонажы там не прамахиваліся, ці што, ён якраз такі часцей за ўсяго так нам выйгрывае неяк бітвы, бойкі. Вось, а ў Shadowheart яе вельмі добры набор заклёнаў як клірыка. Зноў жа, яна добра як падтрымка выступае, як актыўны дзеяч не заўсёды, ну гэта асаблівасці яе класа і так далей. Але тым не менш так з яе вельмі зручна праходзіць усё, што ёсць. Яна вас падтрымае пры праверках, у яе ёсць маленькі бонус, які яна можа вам надаць. Весь другі акт фактычна на ёй часткова пабудаваны, і далей таксама яна будзе вельмі карысная. Зноў жа, самы просты на яе білд гэта 11 узроўні клірыка і 1 узровень візард. Чараўніка, калі я не памыляюсь, тут будзе ў нас. І ўсё, то бок вы можете адразу першы ўзровень у клірык, другого робіце чараўніка, і дальше зноўку клірык тыкаеце, які вам падабаецца. І гэта дазволіць ёй вывучаць скруткі, прычым яна зможа карыстацца скруткамі любого ўзроўня, нягледзячы на тое, што яна ўсё ж там будзе як чараўнік першага ўзроўня. Вось, таму яна вельмі карысная будзе ў вашай паці. Ну, не кажуць пра то, што это таксама, як усе астатнія, гэта вельмі добры персонаж. Угу. Добра, сустрэнемся ў лагеры. Так, можа Лейзель нам што скажа? The Githyanki people have a word for men like the Blade of Frontiers. Shalak. Roughly translated, idealist do-gooder. Or better yet, benevolent burden. His confidence is an asset. His pursuit of valor, not so much. Что скажи, Астарен? Shadowheart. Shadowheart. I'm sure her parents meant well, but the name's a little ominous, isn't it? Unless she chose it herself. Which is even more worrying, honestly. Ой, на себя погляди, а. Так, ну, Уилл. Mysterious, that Shadowheart. And mysteriously endearing. Behind those eyes lurk uncountable secrets. Ну, трошки зі мною треба порозмовляти. My father once said, one does not pursue a champion's life. One merely answers its call. So it was for me. I was hunting near the Cloakwood when I heard it. A child crying out from a lone farmstead. I found him in the fields, flanked by goblins. His mother's corpse bled into the soil next to him. I don't remember much of the battle, but I remember drying the boy's tears after. А що з хлопчиком було далі? I left him with his uncles. 5 years on, and he's flourishing. If only every child was so. I mourn the ones I could never save, whose cries I never heard. In the boy's tears, I finally saw the suffering wrought by the villains of the wild. The frontiers demanded a blade, and so I heeded.
And it's nice to meet someone of your talents. Having a worm wriggling in my skull didn't instill much confidence in the days ahead. With you as my ally, the future looks a little less daunting. Так. Karlach's fires raged in Baldur's Gate before she escaped to Avernus, as my source told it. And she was planning to return. One of the archdevils Zariel's own, Chaos Incarnate, a devil with pure fire for a heart. I made my way to Avernus to stop her. She fled from my reach, even climbed aboard the Mind Flayer ship as it screeched through the hells. I followed in close pursuit. I can't bear to imagine the lives Karlach might be taking, the damage she might be doing. А хто дав тобі гэту інфармацію? A powerful friend with a keen interest in privacy. I'm sworn to say no more. Вось, до речі, у чому, коли вам було цікаво, чим відрізняється Wizard, Sorcerer і Warlock, ну, принаймні у світі D&D, то ось вам коротенький лікбез. Почнемо з Sorcererів. Чародей, здається, у гэтым перакладзе. Яны нарадзіліся ўжо з магіяй, то бок яны прыродна да яе здольныя, таленавітыя і так далей. Яны проста ўжо ёй валодаюць ад раджэння і, па сутнасці, яны навучаюцца проста ею кіраваць. Візарды, яны таксама маюць здольнасць да магіі, але ім трэба ёй навучацца. Так, яны вось... Таму у іх, напрыклад, ёсць здольнасць, што яны могуць любы скрутак вывучыць. Вось яны сядзяць і вучацца. У чым асаблівасць варлакаў? Варлакі, яны не маюць магіі, ці, можа, яны вельмі слабыя, але яны якраз такі знаходзяць сабе вось саюзнікаў, можна так сказаць, з якімі яны заключаюць нейкія здзелкі на розных умовах, вядома, і вось гэты саюзнік, да, калі яны заключылі пакт, это называется, ён дае пры гэтых умовах моц якраз такі варлаку. Калі варлак, да, не падпарадковваецца, ён губляе свае здольнасці ці там яшчэ штосьці і так далей, і так далей. Вось як кратенька гэта можна патлумачыць. Так, давайце пра нешта іншае. Anything more we should discuss? A most vicious one, in fact. It's made from pure bloodstone, carved from the Galena Mountains just north of the Moonsea. A reminder that sometimes blood must be shed and sacrifices must be made. But that story is reserved for lifetime friends and calmer days. Ну... то бок чародей тут Сосера. Я вибачаюсь, я блудаю. Tiny grooves spider across the eye's surface. It resembles a sending stone used to confer with distant contacts. Ага. A sending stone? Nothing so special, I assure you. His breathing quickens, his jaw tenses. Will is keeping something from you. A strange sensation courses through you, and your companion's mind unfolds. Ого. Secrets half revealed. Ризикнем. Ха! Не ризикнем. Критичний провал. Одинка. You find only darkness. Вибачаю. Thoughts are close to you. Keep out of my mind. I told you, the eyes are rock. Nothing Я more. впершиню не проходжу проверку на мудрості, я зараз трошки того. Да, давайте. Gladly. Не будем накалять. Anything more we should discuss? Ну, пробач. А може лікаря бачу? I've come to know a fair few village clerics, but none with the skill to pull these worms from our heads. From what I understand, there's a healer called Nettie in the grove. Perhaps she's got the talent. We should pay her a visit. Так,
Пра неці нам, бачыце, мы можам даведацца рознымі варыянтамі, гэта можа за Уларанам быць, гэта вось можа нам і Уилл распавесці. Seems unusual to me. Then again, we're talking about tadpoles inserted into our brains by rubber-skinned tentacle monsters. There's nothing usual about it. Ну All так. the more reason to stick close. I think you'll agree. З года. Оу. Anger. I understand. We've been І preyed on ліліти. by Elithids, suffered insertion of a mind-bending worm. Bloodthirst is another matter. But perhaps not too big of one, if it's a devil or demon's flesh you're wanting to tear. Мне вельмі падабаецца, што яны такія, ну забіваць, канешне, дрэнна, але калі гэта той, хто не падабаецца мне, ніякіх пытанняў. Чувакі, вы чаго? Ой, гэта трэба сфотаграфаваць, я не магу, пачакаць. Што я вам зрабіла? Магчыма, гэта проста баг, але выглядае, канешне, пацешна. Ну, што ты нам скажаш? So the tadpole gives us the ability to influence others. Ignore it. Deny it. This is nothing but a disease, and every use will sicken us further. Nonsense. Any power freely given is a power well received, and this is a valuable power indeed. A power born of Elithids is not one to take lightly. Its value is unproven. Ага, Гейл, да рэчы, падтрымлівае Астарыяна ў гэтым плане. Ён такі, трэба скарыстацца, трэба скарыстацца. Вы абіраем нейтральны больш-менш варыянт. Never dive into unknown waters without dipping a toe. Так, чаму? Першы варыянт, адзін бы варыянт гэта бы тады... Ну, карацей, першы, другі варыянты незручныя ў тым плане, што хтосьці ў любым выпадку будзе намі незадаволены, а трэці варыянт, то бок мы прыходзім да нейкага кансэнсусу ўсе разам. Вось, нарэшце да малечы падыдзем. Шосьці у нас сёння так усё размоў шмат. He stares right past you, as if you're invisible. Or boring. You see nothing out of the ordinary. As you turn back, the child slips between the rocks. Ага, проверка на інтэлект. Ну, вядома. Я не здзіўляюсь. The rocks over, but find no sign of a way through. Нічога, мы можам знайсці і інше. О, лют. Бярэм. Калі бачыце, што тут няма такого чырвонага контуру, гэта значыць, што гэты рэчы можна ўзяць. Оч. Цікава, вы вырашылі пайсці, канешне. Астарань, пупсік. Зрабі дрэннае. О, бачыце, пачаткі тут даюць ему бонус. Мы прайшлі. О! Это добренько. О! Вось тут, калі што, прыйдзецца захоўвацца, таму што... Зараз будзе. Таксама люблю вельмі Маціса. Я, правда, не ведаю, дзяўчынка гэта ці хлопчык. Падаецца, хлопчык. Whoa! Hey! Can't say I've ever seen someone like you before. Ха, гэта цікава. Потым скажу, што. Go on. Take this ring. It's lucky. I never learned names or anything. Just the tricks.
Anyway, forget that. Take the ring. I want to show you how lucky Не. it is. Не берите гэты прстёнок, я вас прошу. Так, у нас есть 2-2. Та-та-та-та-та-та-та. Не, я нервовый человек, я на усілякі зроблю. Так, квіксейв зробили. Собачка у дворі гавкає. Бам! Цудовно, и квиксейв не спотребился. Weeping, bleeding hells! Okay, maybe you don't need extra luck. But since you're already holding the thing, call it. Heads or tails? Heads it is. See? That's the kind of luck you get from one of my lucky rings. I've got more where that came from. Real cheap too. Interested? А ну-ка. Hey, not so loud. You caught me. All right. They're not lucky rings. I'm just trying to earn money for my family. My father left and my mother, she's so sick. I wish I had better things to sell than trinkets, but it's all I have. О, гэта нейкая разводка. I don't know what you mean. Hey, that hurts. I'm running an honest... okay, what's a tinker's trash? Лоху. Ага. Huh. Interesting. And I promise this isn't a tinker's trash scam. Тады што гэта за трюк? Look, I swear to you, these rings are the real deal. I promise. I'm not running a scam. Last chance. You want to look at my stuff or not? Давайте так. I knew it. Hang on. А беру... That's what I got. Так, нас собрали. Мы... Ну что поробишь? Мы ўсё роўна гэта вернем. Так, колечки не бярыце. Астатнія нам таксама нічога тут не... У меня ёсць гэтая штучка патрэбна, але не сёння. Таму мы просто бярэм грошы. Nothing caught your eye. Увага, поспех. Feel something moving against your back and turn. Так, я проникливость, здається, її підвисила. Давайте проверим. Працює. You notice she's trembling. The tears streaming down her cheeks are indeed real. О, успокойся, я тобі нічого не зроблю. I can't do this anymore, Mattis. I'm sorry. Чому ви такі злі? О, ось, до речі, Яна нам і покаже, куди нам потім ісці. Ось. Калі што. Чаму не варта браць персцёнкі? Потому што персцёнак, ён гэта чарадзейны персцёнак, ён прыносіць удачу, сапраўды, толькі ён прыносіць удачу Матіс. Скажа нам штосьці? You're staring at me again. What do you want? Боже, які у нас паказнікі, ну-ка.
Може реально взять Карлок, яна більш добра. Астарин -1, Лейзель 4, Вил... Астарин, що ти? У меня ніколи не было такого низкого стосунка з Астарином. Гэты ран некі вельмі дзіўны. Мне падабаецца. Let my daughter go right now! She's a thief, Hellspawn, and you will wait for Korga's judgment. Now get back! Oh, let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out! Да. Неприємненько. Що у вас тут здарилося? We need to get Arabella out, now! You heard the guards. They're waiting on Korga to give word. I'd sooner trek through the 9 hells than trust that snake! Ugh! Arabella tried to steal their idol. Druids lost their damn minds about it. They need it for their precious ritual. Oh, it's all my fault. I told her I wished the wretched thing would just disappear, or better yet, explode. Now Arabella's being judged by a bunch of druids who hate us. That's not right. She was caught. Foolish child. Let them judge her. Чому всі злі такі? Thank you. -2, Астарин! Hurry! I'm going to tether as is. Can't take this waiting. Гэта, конечно, становішся то яшчэ. -2, Астарин. Magrin, give her a chance. You, get back. It's forbidden to outsiders. Korga's orders. Ну, Keep back. Force my hand and I'll show you its claws. чого? Giorno. А, What? зараз гном тут все I порішає. understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. Ага, дяк. Так. Вола, іди сюди. Ah, my good friend. You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest. До речі, Вола не бард, Вола чарівник. Більш того, могутний і старіший, чим виглядає. Ну, давай, питайся. Glory. Now then, how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin behavior. Goblins were of rare, Веселковые фарбовки. wielded magic blowguns. A mythweaver. This man has no respect for truth. Ага, Вола And таки. the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? Ми тут... Ага. Witnesses noticed red dragon marching at Ой, божечки. Вола підписав собі смертний приговор. Then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? Ага, ну трошки слусім. Didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. A scandal. Цікаво. А ну-ка. Never you mind.
I'm on my way to their camp as we speak. I always knew my studies in Gukliak would come to some use. А что, реально, что со смоками? My friend, every story benefits from a couple. Until we meet again. Ну-ну. Давай. Але з тобою можна погандлювати. Pardon me, I must prepare to... А, ось. Чу-чу-чу-чу. Так, о, вось гэта вельмі каштоўная рэч. Але у нас не хапае грошыкаў. Пярсцёнак ёсць. Ага, гэта для клірыка добры пярсцёнак, вядома. Так. Мы, у нас нічога нема. О, я все равно её не карыстаюся. Так, я возьму... Не, я не хочу все брать. Ага. Хай будзе так. Нам патрэбна гэта зелля. Ідзем. Так, робім вось так і... Ха-ха, чароўнае яно у нас засталося. Добра. Так, что я хотела зрабіць? Ага, где у нас? Вось наши все зелли. Сюда кидаем. Это хай так будет. Так. И пошли. Так, вось тут наша эта штучка. Так, спочатку сюда сходим. Покажу маленький фокус, не ведаю. Калі вы, конечно, там всякие детальки гульні сачылі і там тиктоку, напрыклад, то ўсё, то вы про гэты фокус ведаеце. Але калі не, покажу я вам яго. Так, ніхто не адчувае? А ну-ка. Сели, присели. Так, самое моцное у нас лейзель, подається. Візьміть камінь. А що так? А ось. Пу-пу-пу. Опа! Берем. Гэта якраз таки будзе у нас... Господи, что у меня сегодня со словами? У гэтай кудмінчка ёсць цудоўны заклён, які будзе знімаць з нас негатыўныя станы, і ў будучыні нам гэта будзе карысна. Потым даведаецесь як. Ой. Угу. Каго ты шукаеш? Master, he left with the weaponed two legs. He said he'd be back, but I can smell them, the weaponed ones, and I cannot smell him. He's not coming back. О, медведик. Не хвалюйся. No, the woods have gone dark. There's too many predators lately, even for Master. До речі, можемо туди скокнути. Не ведаю навошта, але чому ні? Можемо і можемо. Туди можемо? А! О! Слухайте. Ну, давайте. Що ми возьмемо? Не, покуль нічого не можемо зробити. Так, зелье видатних скоків, хай буде. Ага, пум-пум-пум-пум. Покуль нічого цікавого. Ці ўсё ж таки малые нас тоді з гэтым чароўным колечком обрабовали. Я не помню, чтобы у меня было у инвентаря. Подається все на месте. Но в любом выпадку мы туда еще зайдем. Так, пойдем, поразмовляем с Когой и пошукаем Неті. Заодно. Глядите, медведик с потонькая. Так, куда нам?
Куди нам? У які двері? А, ось гэтыя двері нам. Пошли сюди. Ой, кабанчик. Гляньте, кабанчик чухается. А, ти з птушечкою розмовляєш? Добренько. Так, кабанчик грукав. Рокхав. І чося. Кабанчик, кабанчик. Можемо, до речі, сюди залізти. Вовчок. Великий вовчок. Змея. Люблю змей. Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just a... A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? Дитё. I will imprison the devil. And I will cast out every stranger. A death viper. You haven't their poison before. A single drop of it could kill that child in a heartbeat. А калі гэта мы збіралі гэтую атруту? А? Ну. Girl? You mean parasite? She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. The snake's hiss of approval reveals its intentions. Should the child struggle, it is poised to strike. The death of a child. A timeless tragedy that never grows old. Ну, там яка... Ну, да ладно, переклад так переклад. Так, у нас доволі, до речі, шмат варіантів. Що ми можемо? Глядім на високі... Нічого. Переконання нічого. Чи. Паспрабуємо. Знову ж, гэта на харизму. Переконання. Плюс у нас ёсць як монаха. Знову ж, так, як мой персонаж не зрозуміла, што. Так, таму трэба карыстацца ўсім, што мы можам. Нават калі мы бы абралі нейкія іншыя адказы. Так, прычараваць когу мы не можам, таму, прынамсі, у нас ёсць перавага такава плана. A gathered herd of the devils would indeed be disruptive. It is as you say. Sifisif, Tila, to me. Out, thief. My grace has its limits. Thank you, Korga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Ну Tila вось. hears it. Там было ціла, да, адкусіць табе язык, але... Ну, што ты паробіш? Пацуркі... І так, і пацуркі. Так, што у нас тут ёсць? А, гэта паглядзім. Ну, Арабеллу мы выратавалі, трэба будзе з яе бацькамі паглядзець. Зразумела. Вось, гэта то таксама зразумела. Можем мы паразмаўляць з кого яшчэ? Go on. Say it. Monster. Too kind. A demon, more like. You speak in paradox. I care not for steel, but I know if it bends, it breaks. I will not allow this grove to be broken. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed.
We will seal the grove. Free from harm. Free of intruders. Та ну. And mine perish if he stays. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. Угу. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. Жах який. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Цікавий ти, звісно, жаншин какого. Ех. Ну-ну. Ну-ну. Так, бачите, ось воно червоненьким, це значить, що будуть проблемки. Пройдем проверку, ці, ні? By claw and tooth from root to thorn, the old oak's grove to wildlings sworn. The mural shows druids claiming the grove in the name of the old oak, Sylvanas, god of nature. Угу. Тут ми пройшли проверку на релігію. Так, у нас є ще єсть. Darkest hour, a concord made, twixt harp and wild against the shade. Harp and wild. You recall stories of an alliance between druids and the harpers, but the details are vague. Так, цудовно. У нас тут про арфісти стали з'являтися. Арфісти у нас уже трошки раніше, коли ми знайшли тайничок, але тут більш наявно. The towers seized, the battle done. The moonrise broke the darkest one. History or myth, whatever is depicted here is long past. Ну, гэтую проверку мы не пройшли, але яна ось нам намякала на другий акт. Ну да ладно. Так, тут мы нічого не можемо взяти. О, а тут можем. І тут можем. Так, сир. Лагер. О, монетки. Тут нічого, тут нічого. Ну, до речі, в осінеці. I see you. Just give me a moment. Терпеливо чекать. This may be cat. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? Я шукаю Неті. You found her, but I still don't know what she can do for you. Мені вона подобається, до речі. Так, ну давайте так. You and every other soul here. I can help if something's wrong. I'm no Master Halsin, but I can manage. Ну, добренько. Come here. Let's have a look at you. You seem healthy enough. A bit tired around the eyes, maybe. Будем трошки драматичними. Со мною не усё ў парадку. Галокрашэнне, страта памяці, элітыцкія паразіты. A mind flayer tadpole. Здаецца, мы былі занадта драматычнымі. I'll do what I can. Ага. Follow me. I might be able to help. Давай. We need to be quick. This way. Угу. Так, на жаль, усё червоне. Нічого взяти ми не можемо. О, полин можемо взяти. Іду. Почекай на це. Я трошки вас тут зёлок збираю. Книжечку почитаю. Пу-пу-пу-пу-пу. Нічого подозрованого. То є ще червоне.
Червоне. Червоне, червоне. Є ж у нотатки. Поспать можна. Ага. О, а ось нам і підказка на другий акт. Ну да ладно, ну да ладно. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of his head soon after. Мне б ніякі менш радикальні ліки. А мені треба? I'll do the best I can. Ні-ні-ні. I know Master Halson mind. He'd have your tadpole out like that. Still, we have options. All right. Let's see what we can do. Давайте запитаємо усіляке. She shifts uneasily, Mm. hesitating. Something's off. It might. But first things first. Tell me about your symptoms. Have you noticed anything strange happening? I'm telling you everything you need to know. Believe me on that. I want to help you, but I can't unless you work with me. So, has anything unusual happened to you? Так. Я на усілякі. Я вибачаюся. Мамочки. Protected from on high. Sounds like the drow. Master Halson said he was tougher than he had any right to be. How'd you pick up the parasite? Halson was desperate to find where all this was happening. Так, ну ось на кораблі, ось будем чесно A відповідати. mind flayer ship? But Master Halson was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. Жах який. But you seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. The thorn? Coated in a fatal toxin. It was a last resort, in case I couldn't trust you. I don't have a cure. Only a way out. I'm sorry for misleading you, but I had to be sure you weren't a threat before I told you everything. Now, do I have your word or not? Да, зараз будуть незадоволені люди. Swear it. Блін. А, Лера. I hope it doesn't come to that. Я ж кажу, -3. Як? Я ввогуле не розумію. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halson and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. Так. На щось вдалося висвітлити? That thing in your head is like nothing we've ever seen from mind flayers. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Could be. But
But there's a lot we don't know. Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne. And I've no idea why. When Master Halsin heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers. Joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back. Думаєш, він ще живий? I think so. I hope so. I've sent birds to find him, but they can't get close without goblins trying to shoot them down. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? The way I see it, you have two options. Halsin, or that wyvern poison. I don't envy your choice. Truly. But this is the hand... Жеребя. Дайте коника, коли ласка. И ты уверена, что он может меня вылечить? I can't make any promises. This is like nothing we've seen before. But I know this for sure. Master Halsin is the only one close to understanding these things. He's your best bet to survive. Otherwise, that vial's your only option. Добренько. Thank you. It would mean everything to the Grove. To me. I wish I could tell you what happened out there. But those adventurers were the only witnesses. And they're long gone. All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. Mark my word. The half-elf's an abyss of lies and secrets. Shadowheart indeed. Що ти так вирішила на Shadowheart зараз бикануть? Я думала, ти мені що іще скажеш. You're staring at me again. What do you want? Так незвично, коли він так розмовляє. Вау. The Blade of Frontiers at your calling. Вау. Ну, все щось повинно бути у перший раз. Так, добренько. Побегаем, полутаем. Зелененький. There's something in that vessel. Take a closer look. Бум! Бу-бум-бум. Так, живая личинка, яка плаває у каламуточній слізі, подобна на некое гидкое суродзіча смажа, толькі размутого і агідна гладкого ад решток мозговой вадкості. Бачаць, я просто нават у окулярах вельмі дрэнна бачу гэта. Що ми можемо тут прибрати? О! Дзённічак почитаємо. Угу. Цидулку почитаємо. Так, высочь друида, знайдено на складі, бажаю не запомнити розвідчик. Т-т-т. Ага. Ого. Так. Возьмем. Цаточку возьмем. А что нам? Мы бедные, несчастные. Дайте крылышко. Пым-пым-пым-пым-пым. Прикрыть бы двери? А двери? Прикроитесь, двери. Ну, да ладно. Так. Ще возьмем. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Это не цікаво. Книжки не цікаво нам зараз. О!
Здається, ніхто не побачив. Ні. Ні. Пошли далі. Некие записи. Так, нічого. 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 О. Это корисно. Так, спочатку гэта возьмем. Угу. Не. А, ти про гэтую? О, берем. Скруткі гэта вельмі дарэчна. Keep your distance, darling. Зможеш? I can't even see a lock to pick. Ага. All is ash and meat. А як ми гэта тут зрабілі? Ось ти штосьці заўважыла, цукерачка моя. А што ты заўважыла? Вось гэтыя дзверы толькі заўважыла. Бо іншага тут нічога няма. Ну, добренько. Прийдется по классице ходить. Щабачка. Добре. Ну, пошлепали. По-перше, не пошлепали. Нам тут одно местечко треба знайти. Покушать дадите? Покушать не дадуть. Що це ввогуле таке? Ось, подається, нам сюди треба. Ось, так само тут трошки полутаємо. І... Так, тут нельга. О, почитаю про намсті. Читать можна? Ага. Так, это мы не можем взять. Да. Все, нічого тут не берем. Я вас зрозуміла. Я туди не лезу. Але я полезу у гэтую дзірку. І у гэтай дзіркі я знайду вось эту штучку. Так. Ну давай. Ізі. Добра, гэта было сапраўды лёгка. Так. Прочитаем. Угу. Так, кага, болото, порт, древо, приходь, одна, Аладан. Поп-поп. Гэта так само підберемо, гэта будзе нам корисно. Абказе. Так. Ага, мы разумеем, што кога не такая сапраўды простая. Яна нешта тут задумала, то бок не просто так яны вырашылі правесці гэты абрад. Мы можем зачыніць дзверы? Ці можем пакуль не рызыкаваць? Чисто. Ага. Апошнім перастереженнем ім не падабаецца. Добра. Пашлі на выхад. Не будем. Нікога сёння не будем злаваць. У нас і так праблемкі. Пайшлі.
Так, друиды друидятся. Мы тут парадки наведем. Наши скрутки сюда закинем. Каб яны у нас не валялись. Это, в принципе, можно уже надеть. Ой, что я зробила? А, в принципе, слухайте, працуе, и так засталося. Ну и правда, что-то тогда. Не страшно. Грук-грук, хрук-хрук. Все, пошли отсюда. Идем сюда. I have something to ask. You ever scare me like that again, and I'll feed you to a knoll. Mom, I'm fine. Stop it. Our little Hellion told us what happened. Thank you. Don't know what we'd do without her. Так. I did, but I was robbed. Угу. You wouldn't know anything about that, would you? А я тут при чем? Harry. All we can offer is our thanks. Arabella? Thank you for helping me. Ага. Але дали нам цацку. Так, эту цацку, в принципі, можемо на старе накинути. Тут нічого такого нема, але просто хай буде. Так. А, візьми. Можеш робити агінчики. Привет. Пу-пу-пу-пу-пу. Ой, не-не-не, мы отсюда не выходим. Мы отсюда не выходим, мы идем вот сюда. Так. Альфирочка. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will change. No. Become. Что ты спеваешь? More like butchering. Don't know why I bother. С тобой все в порядку? No, I'm moments away from a grisly death. At the hands of this bloody song. I can't. Nothing fits, you know? Ну, будем мудрыми. We lost people on the way here, and the dead deserve to be remembered. That's what my teacher always said. Ці могу я тобі допомогти написати эту песню? It can't hurt. I have an extra lute, if you want. Давай дуэтом I'll поспробуем. start from the beginning. We'll take it slow. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Тут, по-перше, повинна бути грать. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А у нас нема. Падыходзячага дзенем і ведаў. Але мы паспрабуем. Мамочки. Ёлки-палки. Ту-ту-ту. Дарма я взяла лютню. Да, выраблялася. Ха. Words of mine will turn to ash when you call the last light down. Глядзіце, як яна грае. Вось цяпер мы, калі што, будзем сэвам сваім карыстацца. Таму што ў нас больш няма натхненняў.
О, але у нас есть... О, вот теперь уже есть у нас некие шансы. Ну-ка. Ха! Кубики мои, дайсики, давайте. Потягнуть. Moon reminds me of your grace, all the love I can't repay. Rest and know that I will pray. Farewell, my dear old friend. Sorry. Дай волю слезам. She'd have said the same thing. That's the first time I've played since Lihala died. Грала. My teacher. She was playing her lute. Ось тут, до речі, правильно. Didn't hear the gnolls coming. There was so much blood. I can still smell it. Гэта годная даніна Lihala японця. said that's why eulogies were important. They were for the living as well as the dead. I'd forgotten what it was like. That itch to perfect a song. Keep the lute. Please. You've earned it. Oh. The Weeping Dawn will be my gift to Lihala. I've a long way to go. But thank you. I needed this. Too sweet. Odiously sweet. The vomitous gall within despairs at your kindness. Да. Ну, не сподобалося нам. Допомагать? О, лютні лихейлы. Ой, у нас... А мы можем теперь играть? Ха. Ха-ха. Паглядзім. Навыка тэхнічна у нас няма, але магчыма, мы цяпер гэта можам зрабіць. Ваверчыкі. Что такое? Make it stop. Can't you hear it? Her singing. It's awful. Terrible. Угу. We can't. Our brains are melting. Karina, drag me away. The big one is right. We should go before it's too late. With my last strength, I will save us both. Away. Away. Якія вавёркі драматычныя, хто бы мог падумаць. Дарэчы, у гэты раз я, бачыце, брала з ёй граць разам дуэтам, а дагэтуль быў другі варыянт, і там паказваюць мульцік, як Альфіра ўсё гэта цалкам спявае, а тут не пакажуць? Ці мы можам? It's still rough, but my song is getting there. Ну, на шкада не пакажуць. Так, дарэчы, да Альфіры мы яшчэ вернемся. Астарыён, давай. Спрытныя пальцы. Божечки, адчуваю сябе зараз Чубака, які ныў, што за старыя на моё дрэнныя стасункі. О, добрый капелюш, на жаль, у нас ніхто не бард. Хаця, яшчэ не вечар. Так, мы больш тут нічого нідзе не можам взяць. Так. Пу-пу-пу, а вось цяпер мы пойдзем па сапраўды цяжкае выпрабаванне. Зараз вы яго пачуеце. Бачыце, аўтасейф у нас адразу. Мда.
Не прикольно. О! Чуєте? Ну, пішли сюди. Вибору нема. А хотя, давайте зробимо так. Сонце моє. Іди сюди. Лейзель. Куди? І сюди. Спустися, коли ласка. Уіл. Постой побач за Стареном. Ага, і демона свого возьми. Поглядим, може спрацює то, що мне хочу зробити. А ти йди сюди. Вельми пригожа мелодія. Listen. Your favorite drownings will take place in shallow water. Just a slice of the ankle tendons. Цікаво у нас думки. Так. Don't you hear it? It's so peaceful. Да ладно. You lift the child's gold pouch as he stumbles deep. Вось гэта Астарену падабаецца, але не падабаецца Уілу, але з Уілом усё ў парадке. Гарпі! Божачкі, Гарпі супер прыгожая. Паглядзіце на яе. Everything's gonna be fine once I get there. Так, ты куды пайшоў, дурань? Вось. Ага, нас усё ж таки зачапіла. Ах ты, халера. Лейзель прычаравалі. Гэта дрэнна. Не трэба было... А як яна так? Пу-пу-пу. Добра. Гэта... Дзеўкі, вас зашмат. Неяка... І Уілу яшчэ апошняе. Так. Уф. Так, что мы с тобой будем робить? Да я ведаю, что она не добежит. Ага. Угу. Вось. Вось, что мы с вами робим. Мы спочатку використовуємо яд. Отрута. 65. Дрянна. Дрянна. Але треба бути на розстані з ёй. Так. Ага, что я буду от яду? Пап-пап-пап-пап. Трошки диді. Так. Лейзель може сюди добігчи, гэта буде дрэнна. Але нам трэба спыніць вось гэтую казу. Таму што... Гэта блізкі бой, гэта можна далёка. 50%, дарэчы. Нам павінна збіць ёй канцэнтрацыю. А я магу скарыстацца? Не. 36. Дрэнна. Падняцца я сюды таксама вверх не магу, таму што мяне перашкодзіць Лейзель. Так. Падыдзем ўсё ж такі бліжэй і рызыкнем. Ха, стало 40%. А калі я вярнуся сюды?
50. Ну да ладно. Канцэнтрацыю не збілі, гэта дрэнна. Добра. Гэта пацешна. Зараз нас будуць біць. Па-па-па-па-па. Ну, вядома, меня будуць біць. Не? Ага. Вось меня кинули каменем. Лейзель? Усё яшчэ вораг? Ці ачнулася? Усё яшчэ вораг. Сидзі і спявай. О! Лейзель ачнулася. Ага. Добра быць спрытным. Ты куды пайшоў, дурань? Ой, дрэнна. Ратуем хлопца. Вось зараз што мы зробім. Бачыце, ён не бачны, таму ворагі яго не бачылі. І якраз таки ён не уступіў у бойку, а гэта значыць, што мы можам ім скарыстацца. Сліце сюды, малеча. А цяпер рабі вялікі кусь. І больш таго, цяпер мы робім яшчэ адзін кусь. Ну, нічога страшнага, ты прынамсі гэты. Але зараза, канцэнтрацыю ёй нічога не збівае. Ту-ту-ту. Стоп. Што у нас тут дадаткова? Так. Зразумела, пакуль не выйдзе. Значыць, робім старое добрае. Халера, ён такі яшчэ слабенькі, я і забыла. Ты да гэтай дабяжэш? Не бяжэш. Ну, стой, тады можа так стаць. Так, я ў парадку. Сюды я не дапрыгну? У меня руху недастаткова. Так, перед малым прыгнем. Ага, прыгнем. Ты-ты-ты-ты. Ёсць. Ха! А вось першая смерць. Цудоўна. Малы ачнуўся? Гэта добра. Так. Цудоўна. І цяпер рабі вось так. Трошки не хапіла. Нічога. Ах ты, блін. І такое бывае. Нічога. Мы вырулем. Вось, дарэчы, страшна, вось гэта будзе у гэта гуляць на гонары. Так, Лейзель, не памірай, только па-першае. Так, спяваю вось гэта, да, скаціна. Не абязброіць нам трэба было паставіць нармальна. А вось гэта скарыстацца. А ну-ка. Лейзель, ты мяне расчароўваеш. Иди сюда. Ту-ту-ту-ту. Давай. Блин, Уилл. И гэты так само. Дрэнна. Все, стой. Не чаруй, ничего. А, не. Ты нормально. А что тебе червоным показала? Может, так чего? Так, я побитая. Але ў парадку. Дрэнна. Нічога. А ну-ка. А ты не мокрая, не? Не. Ха. Усё?
Все, що співає, є, б'єш. Але ви всі косые, кривые, я хочу сказать. А куда ты побег? И тебя зачаровали? И тебя зачаровали. Нормально. Все зачарованные. Не, и она не зачарованная. О, нормально. Я зараз отъеду. Цудовно. Угу. Добегаю. Ну, промазали, бывает такое. Дура, только не меня клюй. Уилл, ты, конечно, слабак. Лашпера. Так. Не подведи. Ну, на жаль, можемо тільки так зробити. Так, добре. Подлети сюди. Так, п'єм. І ти не мокрая. Так. Ти йдем на сушу. Так, гэтую спявачку мы достать можем? Можем. Ну, рызыкнем. Вельмі зручная камера, дякую вялікі. Не могу никуда идти, ну да ладно. Стань хоть на сухое нечто. Вось, гэта добра. Ага. Так. Ледяная стрела у тебя есть? Тут не зовсім зразумела, тому что по ідеі, вось у іх ёсць там статусы, што яны ў вадзе і ўсё астатняе. Типу, бачыце? Ой. Вось, капелькі такія. А вось яна стаіць у вадзе, але ў яе няма. Ну, все-таки паспрабуем. Я бы, правда, тут молния фігакнула, ну да ладно. А ось, все ж таки спрацавала. Не. Не по... Добренько. О, цудовно. Так, Уилл. Давай. От тебя усього трошки чекається. Все, полез. Уилл. Давай ты, коли господар, такі собі. Да. Ну что, мы живые. Малый сбег, типа мёр. Да, проверь. Блин, малого забили. Так. Чему малого... А, у меня на штості кинули. Эх, вось, до речі, чому треба робити сейви? Так, малый не поспел пегче, тому мы что робим правильно? Мы перегульваем. Это нормально. Мне, правда, кажется, все ровно на малого. Але нам чисто это треба зробити.
бачыце, тут такое бывае, што нават калі ты гэта ўжо праходзіў, то бок я ўжо гэта двойчы рабіла, як мінімум. У меня заўсёды малы выжываў, ніякіх з гэтым не было праблем. Але ён сапраўды у розных выпадках ён робіць па-рознаму. Дзесьці ён адразу скінуў сябе ось гэтыя чары і змог дабегчы, дзесьці не, і таму падобнае, таму далей. Таму ось якраз такі так, на гонары, на жаль, гэта не зробіш. Таму трэба быць вельмі асцярожнымі. А я бы парэкамендавала, калі ёсць такая магчымасць, калі ў когосьці з вашых сапрацоўцаў ці ў вашого персонажа будзе гэта цішыня. Цішыня такі заклён, гэта такая сфера. Вось, і якраз такі яна пазбаўляе магіі і ўнутры. І такім чынам можна якраз такі быць абароненым ад спеваў гарпій. Ну, не на 100%, конечно, але тым не менш. І вось якраз такі можна будзе малога неяк абараніць. Цікава, цікава, вы тут засейвілись. З'явіліся. Вже трошки слово плутаю. Так. Выратаваць Арабеллу у нас скончылася. Натхнение глянем. Чаму вы мне голую жанчыну показваеце? Ну, одно это, а тут яшчэ у нас няма. До рэчы, у яе... Все зразумела, чаму няма здесь. Ну, тут няма натхнення. Так, яшчэ раз сюды сходзім, просто праверым. Мы яе тут здалёк не бачым? Не, занадта далёка. Добра. Усё ж таки я іх падзялю. Але падзялю вось. Ту-ту-ту-ту-ту. Вось тут паспрабуем, што будзе. Угу. І тебе сюда. Ой, да не размова, не размова. Да-да, я не гляджу на тебя, не переживай. Стой тут. Пошли. Угу. Вось у нас з'явілася задання, тому що так ми почули некий спів і побачили малого. Я пропущу. Don't you hear it? It's so peaceful. Я недобрий чоловік. You lift the child's gold pouch as he stumbles deeper into the water. Так, вось. Ага, вось. Наших не зачепила, але зачепила мяне. Але нічого. Ап. Так, що ми робимо? Ми... Так, мене там б'ють. Я зараз ад'їду, хутчэй за ўсяго. А вось мы ўсе астатнія потрапілі. Але я ўжо... О! Непрыемненько. Вось яны і пашлі. Ну што ж. Що поробиш? Придется все-таки все ж таки ближе подойти. Бо выбора нема. Что? Сбила концентрацию? Цудовно. Хе-хе-хе.
Та хай горить. Ось гэту давайте паспрабуем. Да, Лизель. Неприємненько. Так, калі ласка, тільки не на мяне. Давай. Нормально. Цудоўна. Я бы нават сказала. Ого. Може, спрацює? Спрацювала. Так. Я не поглядела, до речі. А, я зрозуміла, чому гэта адбылося. Так. Гэта якраз таки праз выбор того, які його пакт. Але... Так, Міркул, давай, бяжи. Цудоўна. Да, па сутнасці тут просто у вас тактика або малога неяк абяспечыць, або вось на себя все прыцягнуць. Я могу зрабіць вось так толькі. Тому что правильно помирать не хочется. И я могу зрабіць яшчэ вось так. Все, что я могу зрабіць, і буду зараз паміраць. О, якраз гэтая. Сядзі, дура. Так. Ага, гэтую працягнули. Спадзяюся, ён на меня не будзе біць. Стой! Ось стой! Стой! Так, добра, ты гарыш? О, кусай яго. Блин. Ну, кусила нормально так. Блин, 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 блин. Ха, уратавалася. Чуете? Не, и тебе. И тебе. Ой, ой-ой-ой. Я забыла про головного героя нашего. Так, так, так. Давай. Канцэнтрацыю, на жаль, не зняў, але вось тут смог укусіць. Няблага. А. То я, да? Чогось так. Міркул, бяжы. Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Так, якая будзе наступная? Вось гэта дура. Ну, прынамсі. Ха! Стреляй. Все, допелася, да? Так. Па-першае, робім вось так. Трошки промазал. Ну, по-другое, робім вось так. Цудоўна. І усе живы, здоровы. Иди наверх. А, тут Уилл стоит. Ну, тогда сюда не дойдешь. Пу-пу-пу-пу. Сюда так само. Стой тогда тут. А вось та... утячи бы, а мы никуда не можем. Тогда ходим на нормальную мясцовасць. Выбора у нас няма. Каб на нас, магчыма, не стригерилися, мы побач поставим вось нашага дэмана. Каб адцягвала увагу. Промахнуўся, бывае такое. Вось. Ага, спявае. Так. Трошки пройдися і скоки. Давай. Нормально. Приємно. Так. Пішла вон. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, хіліться тобі не треба, добре. Ага, зараз ти буде битися. Спи. Ты дурак!
О. О. Так, паспрабуем. Не, концентрацию не збілі. Ну, хоць я штурхне. Так само не атрымалася. Ага. Такое себе. Ну, дострелить. Все еще концентрация на месте. Кто бы мог подумать? Так, лікуйся. Угу. Ну і відомо. Наша зорочка. Тихо, зорочка, ти чого? Робіть кущ. І знов нам допомагає. Ага, No. ти. Yes. I mean, I don't know. That's what the voice said. I almost got to the nest, but the singing. I need to get back. Mole will be so mad. Мол. You should meet Mole. She'll be grateful you helped me. Угу. Find a boy called Donny. Tell him you want to see the dragon's lair. Так. І ми отримали заодно натхнення. Команду можна збирати. Ми можемо використати наше. Так. Обновилися. До речі, ми можемо з ними порозмовляти? Ні. Ми з ними порозмовляти не можемо. Ну що? Тут нам засталося аблутаць іх. Гэта я могу зрабіць па-за кадрам. І вось на сёння гэтым будзем скончваць серыю. Зноў жа, гэта гульні. Я ведаю, я сама такая, трэба ўсё дасканала праходзіць з першага раза, але не абавязкова. Не бойцеся рабіць захаванні, не бойцеся рабіць хуткія захаванні, не бойцеся перапраходзіць так, як вам хочацца. Гэта абсалютна нармальна. А калі вам не хочацца, ну гуляйце, як гуляецца. Не звяртайце ні на кого увагу, галоўнае, як вы атрымліваеце асалоду. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!